Раз. О, працуе. І тут таксама гідроїць працуе. Шановні колеги, тыя, хто кожны год трымае пальцы, ненавідзячы гэтых пісьменнікаў, якія, не гледзячы на невыносныя умовы, пандэмічныя, сілавыя разгоны, варажбу рэжыма супраць уласнага народа і гэтак далей. Беларуская літаратура не знішчальная. У мяне сумная навіна для іх. Не дачакаецеся. Як тут маглі быць бурлівыя апладысменты, як кожны год прыходзіць свята на вуліцу тых, хто піша тоўстыя, тонкія, але празаічныя кнігі пад знакам нашага вялікага натхняльніка і патрона. Беларуская прапаганда нарадзіла гэтае слово куклаводы, да? Свята нашага польскага куклавода Ежы Гідройца і нашых геніяльных празаікаў пад гэтым знакам. Цырымонію разам са мной будзе праводзіць прыўкрасная перакладчыца, чалавек бібліятэка польскага інстытута і чалавек і частка лід часткі купалаўскага тэатра, а таму прыўкрасная купалаўка Марыя Пушкіна. Дякую. І таксама, магчыма, вы не ведаеце гэтага чалавека, але ён тут ёсць. Ён не празаік, ён паэт, ён цудоўны перакладчык, чалавек культуры свету Андрэй Хаданович. Дзякуй. Мяне звычайна ніхто не прадстаўляе, я сам выходжу на сцэну праводзіць цырымоніі. Таму нанялі мяне. Добрыя людзі, шаноўныя калегі, дарагія сябры. У 9-й раз маем гонар і прыемнасць пачаць цырымонію, урачыстую цырымонію, на якой таксама з прыемнасцю кожны год прыемней прамаўляць чарговы лічэбнік. У 9-й раз мы уручым літаратурную, а можа быць уручым літаратурную ўзнагароду Ежы Гідройца за найлепшую кнігу, выдадзеную у папяровым, у электронным, але сёлета будзе 6 прэтэндэнтаў з папяровай вокладкай, за мастацкую альбо дакументальную нон-фікшн. Сёння ёсць і такія, сёлета і такія прадстаўнікі. Пісьменніку альбо пісьменніцы сёння на ўзнагароду прэтэндуюць 3 пісьменнікі і 3 пісьменніцы па-беларуску у першы дзень кніжнага фестываля «Прадмова». Галоўная незалежная прэмія, такі неафіцыйны статус ёсць у Гідройца, галоўная незалежная прэмія Беларусі літаратурная. Я нагадаю, што прэмія была заснаваная ў 2011 годзе і ўпершыню уручаная ў такім фармаце, як мы это робім цяпер, 3 сакавіка 2012 года ў Сусветны дзень пісьменніка. Арганізатары прэміі сёлета беларускі пэн-цэнтр і Саюз беларускіх пісьменнікаў. А разам з імі апладысменты для пэн-цэнтру, для незалежнага саюза пісьменнікаў. А разам з імі партнёрамі выступілі амбасада Рэспублікі Польшча ў Менску, Польскі інстытут у Менску, адвакацкае бюро бараўцоў і салей, Currency.com Бел, прыватнае прадпрыемства Тэрасофт. Хочацца спець з інтанацыямі ранняга Уліса. Радыё Свабода. Партнёры цырымоніі. Фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Еўрарадыё. Творчае аб'яднанне «Інакш». Прастора, зал нумар 2. Гэта мы тут з вамі. І ўсё, што з намі робіцца. Палац мастацтваў. Гэта сцены і дах над нашай галавою. Мэтамі прэміі ад моманту яе з'яўлення было, па-першае, ушанаваць памяць Ежы Гідройца, публіцыста, палітыка, заснавальніка і рэдактара парыжскага грамадска-палітычнага часопіса «Культура». Ежы Гідройц нарадзіўся ў Мінску ў 1906 годзе на месцы таго дома, дзе ён
жыў першы час свайго жыцця. Зараз у нас стаіць міністэрства замежных спраў. Гэтае месца можна асацыяваць у Мінску з Ежы Гідройцам, хоць вуліца Гідройца ў Мінску таксама з'явілася. У сваёй культурнай дзейнасці ён быў паслядоўным прыхільнікам добрасуседскіх зносінаў паміж Польшай, Беларуссю, Літвой, Украінай. Іншыя мэты, узнагароды, а іх шмат. Зразумела. Мы былі аптымістамі, калі верылі, што пасля першай жа ўзнагароды беларускі пісьменнік, як нож у масла, увойдзе не толькі ў беларускі, але і ў польскі рынак. Будзе перакладзены на польскую і ўсе іншыя мовы. Але давайте рабіць справы крок па кроку. Найперш гэта нашая самапавага і падняць прэстыж нашай літаратуры ў асяроддзе нас саміх. Тады несумненна і беларускія літаратары будуць выходзіць на замежны рынак, перакладацца, чаго мы шчыра жадаем, напрыклад, сёлетнім прэтэндэнтам на гэтую ўзнагароду. Ніколі ў жыцці так не чытаў вершаў. 2-3 радкі чытаеш і пляскаюць. Дарагі людзі, не спыняйцеся, падтрымлівайце нас апладысментамі. Мы потым выдамо гэты зборнік. Папярэднімі лаўрэатамі прэміі. Я хацела сказаць пра папярэдніх лаўрэатах прэміі. Папярэднімі лаўрэатамі прэміі Гідройца былі Павел Касцюкевіч з кнігай «Зборная Рэспублікі Беларусь па негалоўных відах спорту». Уладзімір Някляеў з кнігай «Аўтамат з газіроўкай з сіропам і без». Нейкую іншую кнігу ў руках на здымку Уладзімір Някляеў трымае, па-мойму. Хорошая, напэўна. Я не чытала. Ігар Бабкоў «Хвілінка 3 гісторыі». Віктар Касько «Час збіраць косці». Макс Шчур «Завяршыць гештальт». Прысутны тут Зміцер Бартосік быў у пана Верабейка гаварушчы. Владзімір Арлоў «Танцы над горадам». І мінулагодні лаўрэат Ілля Сін з кнігай «Лібіда». Зараз я пачну прадстаўляць сябраў журы, якія сёлета вершылі лёсы беларускай літаратуры і заўтрашнія лёсы пісьменнікаў, аўтараў гэтых кніж. Я не змагу па тэхнічных прычынаў дачытаць гэты спіс да канца. Марыя мне дапаможа. У журы працавалі літаратуразнаўца і выкладчыца Алла Брадзіхіна. Воплескі, яна тут. Літаратурны крытык Наста Грышчук. Пакажыся, калі ласка, добрым людзям. Наста, тваіх рэцэнзій чакаюць як смяротнага прысуду альбо пуцёўкі ў жыццё, і я сярод іх. Літаратурны проста крытык, культуролог, эсеіст, а яшчэ пару разоў паўдзельнічае ў нашым журы, безумоўна, будзе літаратурным крытыкам. Максім Жбанкоў, давайте яго папляскаем яму. Яго тут з тэхнічных прычынаў няма. Давайте пажадаем яму моцнага здароўя, хутчэй акрыяць і вярнуцца ў строй культуролагаў. Літаратуразнаўца, паэтка, перакладчыца, лаўрэатка некалькіх прэстыжных беларускіх узнагародаў, як перакладчыца, як дзіцячая пісьменніца Вера Жыбуль. А таксама паэт, перакладчык, выкладчык Андрэй Хаданович. Далей я зноў магу спакойна чытаць. Літаратуразнаўца, крытык Ціхан Чарнікевіч. Папляскайце яму, ён тут у нашай зале. Ну і будзе правільна, калі нас прывітаюць прадстаўнікі арганізацыі, але адначасова гэта людзі, якія найбольш блізка да сэрца прымаюць гэтую ўзнагароду. Гэта уважлівыя чытачы і чытачкі, і першую пакліча на сцэну Марыя. Сустракайце, ласка, паэтка і перакладчыца, першая намесніца старшыні беларускага ПН-цэнтра Тацяна Нядбай.
Шановні сябры, вітаю вас усіх. Адной з мэтай прэмій, акрамя выбару найлепшай кнігі і ўшанавання памяці патрона прэміі Ежы Гідройця, з'яўляецца ўмацаванне польска-беларускіх узаемадачыненняў. Перш за ўсё, канешне, гэта ўзаемадачыненне ў сферы культуры. Увага да культуры тут не выпадковая. Менавіта яна вызначае каштоўнасныя вектары любых зменаў і задае іх доўгатэрміновасць. Сёння жыццё пацвярджае гэта. Дзеячы культуры сталі адной з ключавых плыняў дэмакратычных пераменаў. Без польска-беларускіх узаемасувязяў немагчыма ўявіць сабе агромны пласт беларускай культуры. Уласна кажучы, супраца Беларусі і Польшчы на ўзроўні культурных ініцыятываў і праектаў і ў прыватнасці ў межах літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройця прыклад уцялення і рэалізацыі мараў патрона Ежы Гідройця, ураджэнца Мінска, рэдактара, чалавека, які выдатна разумеў, што Польшча, Беларусь, Украіна і Літва мацнейшыя разам. Гідройц пераконваў, што Польшча мае падтрымліваць памкненне беларускага народа да незалежнасці, і сёння мы можам падзякаваць нашым польскім сябрам за глыбіннае разуменне сітуацыі ў Беларусі, за падтрымку, за эмпатыю. Наша супраца заўсёды абапіралася на плённае партнёрства, узаемапавагу і натуральную патрэбу. Мы знітаваныя сяброўствам і салідарнасцю, якія немагчыма знішчыць. Дзякуй вялікі. Зараз папрашу на гэтую сцэну ва ўсіх сваіх творчых іпастасях выбітнага празаіка, галоўнага рэдактара, найважнейшага незалежнага тоўстага часопіса «Дзеяслоў», старшыню Незалежнага саюза беларускіх пісьменнікаў. Барыс Петрович, калі ласка, пачуеце мае словы, выходзьце. О, я не бачу. Добрый вечер, шановныя сябры. Я, як і ўсе вы, я шчыра рады, што ў гэты неспакойны час мы здолелі сабрацца ў гэтай утульнай зале. Дзякуй вялікі за гэта фестывалю «Прадмова», які даў свой дах для прэміі Гідройц. У гэты неспакойны час мне чамусьці ўсё часцей прыходзяць у галаву словы пра тое, што няма нічога вечнага на зямлі. Не, я не пра прэмію Гідройца, канешне, і не пра фестываль «Прадмова». Я пра тое, што і гэты час, і гэты лад не назаўсёды, як сказаў паэт. Я пра тое, што усе мы жывем зараз чаканнем пераменаў, все мы верым шчыра, што гэта вельмі хутка, але тым не менш, як бы там ні было, як бы не было неспакойна на сэрцы, нам трэба працаваць, нам, творцам, трэба несці святло і радасць у гэтае жыццё, на гэтую зямлю. І таму мне здаецца, што вот гэтыя функцыі, несці святло і радасць, вельмі добра выконвае прэмія Гідройца і тыя аўтары, якія ўвайшлі і ў доўгі ліст, і ў кароткі ліст. Я ўсім ім жадаю перамогі, хоць яны ўжо ўсе пераможцы, канешне, але тым не менш іх чакаюць яшчэ выпрабаванні і чакаюць, можа быць, нервовыя выпрабаванні. Саюз беларускіх пісьменнікаў і сёлета, як і ў тыя гады, дасць узнагароду таму, хто зойме другое месца. Гэта будзе зноў жа паездка на шведскі востраў Готланд, на творчы адпачынак на месяц. Гэта не менш важкая і не менш важная ўзнагарода. Вы бачыце гэты сертыфікат, і тут пакуль што няма прозвішча, якое мы ўсе даведаемся праз нейкі час, якое мне давядзецца ўпісаць. Я пажадаю таму, хто будзе і першым, і другім, і трэцім, і усім астатнім плёну поспехаў у працы, новых кніг і новых перамог. Дзякуй. А цяпер мы радыя вітаць у этой зале. Мы запрашаем на эту сцэну прадстаўніка сузаснавальніка прэміі, першага намесніка амбасадара Рэспублікі Польша ў Рэспубліцы Беларусь, спадара Марціна Вайцяхоўска. Запрашаем. Паважанае гаспадарства, дарагія сябры. Чарговы раз мы сустракаемся у гасцінным палацы мастацтваў, каб уручыць літаратурную прэмію імя Ежы Гідройца. Гэта не толькі свята літаратуры і эмоцый, звязаны з тым, хто яе атрымае.
Это так само находа чарговый раз узгадать постать редактора Jerzy Giedroycia, wydatnego Minczuka, dalnobачного redaktora, politycznego wizjonera i jednoczasowo realista. Szmatchadowa praca jakoho przyniosła swoje wyniki. Postać Giedroycia сегодня становится особливо актуальной, у tym liku u Białorusi. Do II Światowej wojny on pracował czynownikiem, służył dzierżawie i był redaktorem czasopisa krytycznego u odnosinach do władz, ale nie opozycyjnego. Podczas wojny on nadział mundur i jak mnogie jego ziemniaki zmagał się za reżimu. После wojny Giedroyć wybrał los emigranta, aby słowem zmagać się za swobodę Polski i formować wobec przyjaznych i partnerskich odnosin z sąsiadami, особливо na wschodzie. U 50. i 60. lata XX stulecia to zdawało się utopią, ale czas pokazał, że Giedroyć miał rację. To urok dla nas, że słowo i idea mogą być bardziej efektywnymi, czym grubaja siła, milicyjskie pałki, ślezotoczyczny gaz i wodomioty. Giedroyć wygrał, a jego koncepcja przyjaznych odnosin Polski z niezależnymi krajami sąsiadami na wschodzie, u tym liku z Białorusią, stała amal doktryną polskiej zewnętrznej polityki. Сегодня мы сустракаемся на świecie literatury i radujemy się, że ona nie tylko istnieje, ale i rozwija się i nie poddaje się uskładany czas epidemii i nieprostych politycznych wypróbowaniom. To nagадує los redaktora Giedroycia i jego paryskiej kultury, jaka na протягу dziesięcioleci podpolna переправляła się u Polsku, była swojego rodu zabronionym płodem, za jej czytanie mogli pokarać, a później ona zajęła chodne miejsca na policjach bibliotek i kniharnią. Chcę pożądać każdemu z was otrzymywać takie zadowolenie i powtórzyć niezwyczajny los i pospiech Jerzy Giedroycia, jaki słowem zmieniał i dachetul zmieniaje, choć już od 20 lat, jak jego nie ma z nami. Rzeczywistość centralnej i wschodniej Europy i dachetul natchniaje nas. Szczerze winszuję laureatów i udzielników konkursu. Żywie Białoruś, żywie Giedroyć. Żyje вічно. Щирий дякую. Dziękujemy serdecznie, panie Marcinie. Пытаюся з трывогай, ці вызваліўся ад сваіх арганізатарскіх абавязкаў Павел Баркоўскі, бо наш вельмі важны партнёр. У прынцыпе, пад гасцінным крылом кніжнага фестываля «Прадмова» адбываецца ўручэнне прэміі, і было б добра, каб шаноўны Павел, які толькі што спыніў інтэрв'ю дзеля гэтых пару словаў. Выходзь, калі ласка, на сцэну. Прывітаем галоўнага каардынатара фестывалю «Прадмова» Павла Баркоўскага. Вялікі дзякуй, што далі мне слова. Я проста скажу літаральна пару словаў. У гэтым годзе у нас сапраўды атрымаўся вельмі насычаны фестываль, і мне вельмі, як аднаму з арганізатараў, вельмі прыемна, што прэмія Giedroyca, адна з найбольш уплывовых літаратурных прэмій Беларусі, у гэтым годзе фактычна адчыняе наш фестываль, што гэтая падзея павінна быць з кожным годам ўсё больш і больш урачыстай, больш вядомай, каб сапраўды зрабіцца нашым беларускім Нобелем, пра які ўсе ведаюць і ўсе чакаюць, хто ж нарэшце гэты беларускі набелянт.
І таму вялікі дзякуй, што прэмія Гідройца сёння партнёр нашага фестывалю інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Дзякуй. Дякую, дарагі Паша. Мы зараз прыступаем да самага кароткага ў гісторыі прэміі Гідройца ганаравання шорт-лістараў. Некалькі месяцаў, вялікая каманда. Ну, у прынцыпе, як казал Умберта Эка, можна не пісаць колькі прыступак у манастыры, так? Але трэба ведаць іх колькасць. Некалькі месяцаў класная каманда рабіла 6 буктрэйлераў, і яны ёсць. І вы знойдзеце буктрэйлер пра кожную з кніжак шорт-лістараў. Але на гэтай цырымоніі вы іх не пабачыце. Таму я прапаную забаву. Мы з Марыі чытаем фрагменты кніжных анатацый, не называючы імя аўтара і твора, а вы нам падказваеце, хто ён, гэтая шорт-лістарка ці гэты шорт-лістар. Я хотела сказать, что не ведала датуль, хто акрамя бібліятэкарак чытае анатацыі. Цяпер я ведаю, што яшчэ ёсць іншыя людзі, якія чытаюць анатацыі. Не, цяпер ты будзеш бібліятэкарам, які двойчы прачытаў анатацыю. Які чытае анатацыю ў голас. Такім чынам, першая кніга – гэта псіхадэлічная паэма ў прозе і адначасова дынамічны шпіёнскі трылер, які пачынаецца з таго, што ў Варшаву выпраўляецца агент беларускага КДБ капітан Капейкін. Радзіма паставіла перад ім цяжкую задачу адшукаць загадкавага паэта-камуніста Ікс. Хто ён? Песня про Тимура. Хто аўтар? Андрей Адамович. Андрей Адамович. Ёсць падазрэнне, што некаторыя шорт-лістары чытаюць адно аднаго. Гэта можа быць пачаткам слаўнай традыцыі ў беларускай літаратуры. Пісьменнікі, якія уважліва чытаюць адно аднаго. Андрею, ты дзе? Андрей Адамович, знайдзіце, пашліце капітана Капейкіна па Адамовича. Прапаную не... Што мы з ім зробім? Выключым Адамовича з кола шорт-лістараў. Альбо уганаруем яго крышачку пазней. Так, за непавагу зараз Алеся Туровіча з зале выдалім. Наватарскі раман гэтага аўтара ці гэтай аўтаркі апісвае сусвет, дзе суіснавалі некалькі рэчаіснасцяў, гімнаў, сталіцаў, ідэнтычнасцяў. Гэты раман – гісторыя чалавечай крохкасці і даверу ў эпоху жуды і дэфіцыту не толькі прадуктаў, але і пачуццяў. Андрей, ты павінен угадаць зараз этую кнігу, бо інакш мы цябе не выпусцім на сцэну. Памагайце. Вольга Гапеева, Camel Travel, і гэта слушна. Ці ёсць у гэтай зале шаноўны выдавец? Зміцер Вішнёў, выдавецтва Галіафа і Змітру на сцэну. Андрей, выходзь, Андрею, выходзь і ты. Зміцер, ці аддасі ты гэты дыплом Вользе Гапеевай, ці упрыгожыш інтэр'ер Галіафаў? Калі раптам адмовіцца, не аддадзім. Безумоўна, захаваем і аддадзім, перададзім. Дзякую. Дзякую за тое, што ацэнілі кнігу Вольгі. Хто яшчэ не забыў, што ў гэтай зале павінен быў быць першы шорт-лістар? Давайте прывітаем Андрэя Сергеевича Адамовича. Не забывайтеся пра свае прямыя абавязкі. У мяне новая загадка. І это новая кніга гэтага аўтара. І там сабраны партрэты выдатных майстроў літаратуры і мастацтва. Іх усіх добра ведае аўтар, таму чытач убачыць шмат асабістага і кранальнага, таго, пра што не змогуць напісаць іншыя. На першы погляд, суб'ектывізм яго можа падавацца занадта катэгарычным, але яго кампенсуе шчырасць і праўдзівая любоў да апісаных творцаў. Правільна, Адам Глобус з кнігай «Рысы». Ці ёсць на гэтым свяце кнігі ў гэтай зале Адам Глобус?
Я ўжо ўяўляю гэты загаловак аднаго беларускага таблоіда. Пісьменнікі дружна праігнаравалі цырымонію ганаравання. Добрыя людцы, паклічце выдаўца, я ведаю, што ён каля свайго стэнда Ігара Логвінава. Калі няма спадара Уладзіміра, то Ігар мае шанец атрымаць гэты дыплом за яго. Знойдзецца добры чалавек? А я пакуль задаю... Бачыце, безнадзейная штука загадвання гэтых загадкаў. Слова, вынесенае ў загаловак кнігі, гэта стэнд для гэта стэнд для фотаздымкаў. Тут Радыё Свабода з памылкай піша анатацыі. Для фотаздымка затуленай для твару. Гэтае слова выбранае для назвы кнігі. Гэта апошні жарт, бо і кніга сур'ёзная, і анатацыя сур'ёзная пра беларускага мытніка, які трапіў у турму па калектыўнай справе ашмянскіх мытнікаў. Сергей Дубавец, спадару Сергею, выходзьце на гэтую сцэну. Трымайце, калі ласка, дыплом. Скажыце што-небудзь у крохкай тантамарэсцы фіналіста. Вы яшчэ не ведаеце, ці прызёр, ці пераможца. Пакуль вы фіналіст шорт-ліста прэміі Гідроіца. Ну, я, может быть, обойдуся без жартаў, просто адчуваю каласальны зарад салідарнасці ў гэтым акце вылучэння гэтай кнігі, таму што кніга фактычна пра аднаго чалавека, выдатнага чалавека, які в сілу абставінаў патрапіў у турму. Ну, як цяпер трапляюць тысячы і тысячы. Добра, дзякуй. С Сергеем надолго не развітваемся. Ігор Петрович Логвінов, пройдите, калі ласка, на гэтую сцэну. Добрыя людзі, давайте попляскаем выдаўцу, які рэгулярна выдае Адама Глобуса і многае-многае іншае. Адам Глобус, рысы, а гэта Ігор Логвінов выдае. Наступная загадка будзе ад мяне. І это загадка пра кнігу, а кніга гэта пра вас і пра тое, што вы ўзгадаеце, пакуль будзеце яе чытаць. Любімыя стравы, забітыя месцы і людзі, з якімі вы дзялілі ежу і сваё жыццё. Што вы любілі есці, калі былі маленькімі? Хто для вас гатаваў калісьці і для каго вы гатуеце цяпер? Што вы елі апошнім разам, калі адчувалі сябе шчаслівым? Калі вы не можаце ўзгадаць ніводнай гісторыі, пачніце чытаць, і ўспаміны з'явяцца над гэтымі старонкамі, нібыта пара над гарачым рондалем. Калядны стол падказвае перакладчык, паліглот, інтэлектуал Лявон Баршчэўскі. Так і ёсць, Зараслава Камінская, калядны стол. З намі ёсць выдавец. Выдавецтва Галіафы і Зміцер Вішнёў. Змітру на гэта. Ніхто пакуль не зарабіў 2 дыпломаў, толькі ты. Падымайся на гэтую сцэну. Дякую от выдавецтва і спадзяюся, што аўтаркі будуць задаволены. Прогучала, по-моему, першая стаўка на заканчэнне нашай прэміяльнай гонцы. Паглядзім, хто і наколькі будзе задаволены. Я мог бы задаць простую загадку, хто застаўся яшчэ, але ускладню крышачку з задачу. Каханне, горад і час. Галоўныя героі гістарычнага рамана, назва якога складаецца з установы сферы паслугаў і геаграфічнай назвы адной еўрапейскай краіны. Усё гэта прысвечана адной з самых прыгожых, амбітных, яскравых і трагічных старонак у жыцці беларускай літаратуры. Я бачу першага літаратара, якога вітаюць апладысментамі, проста не называючы імя і прозвішча. Ганна Константиновна, калі ласка, на гэтую сцэну. Ганна Северынец, гасцініца Бельгія.
Я хочу сказати шчыры дзякуй найперш чытачам, якія чытаюць гэтую кнігу, дзеля якіх я напісалася, і якія робяць асэнсаваным ўсё тое, дзеля чаго было патрачана шмат сілаў, часу і вялікай радасці з сутыкнення з гэтай тэмай. Дзякуй шчыры ўсім, хто чытае. Ганна, прошу вас затрымацца на гэтай сцэне. А астатніх шорт-лістараў узяць прыклад з Ганны Северынец і таксама выйсці на гэтую сцэну. Нават у адсутных Адама Глобуса, Зарыславы Камінскай і Вольгі Гапеевай ёсць гэты шанец з другой спробы. Андрэю, калі ласка, праходзь. Спадару Сергею, калі ласка, падыміцеся на... І выдаўцоў тады ўжо. Выдаўцоў, тых, хто атрымліваў дыпломы. Шаноўная спадарыня Алла Брадзіхіна, шаноўны спадар Ціхан Чарнікевіч, шаноўная спадарыня Наста Грышчук, як сябры журы, падымайцеся на гэту сцэну. Дорогие журналисты, у вас есть шанец зафиксовать белорусскую литературу у яе бесконфликтной фазе. У фазе любові і павагі, прынамсі, одна пісьменніца прадэманстравала, што чытае сваіх калег. Дякую, шановні колеги. Некаторых з вас зараз сябры журы, адкрыўшы канверты, паклічуць на гэтую сцэну. Некаторыя выйдуць пераможцамі ў наступныя фазы прэміяльнай гонкі прэміі Гідройца. Дарагія калегі, вельмі адказны момант. Мы ганаруем лаўрэата альбо лаўрэатку трэцяй прэміі, трэцяй узнагароды Гідройца. І дапамагаць нам я паклікаў, калі ласка, спадарыня Наста Грышчук, як сябра журы, падымайцеся, калі ласка, на гэтую сцэну. І вельмі прыгожая ва ўсім гэтым ёсць пераемнасць. Чалавек, які мусіў бы быць проста супрацоўнік Радыё Свабоды, бо сярод узнагародаў бонусам да трэцяга месца права выдаць аўдыакнігу. Але волею лёса гэта не проста супрацоўнік Радыё Свабода, але і адзін з пераможцаў папярэдніх гадоў. Аўтар кнігі быў у пана Верабейка, гаварушчы Зміцер Бартосік, наш выбітны бард і празаік. Наста, хочаце сказаць штосьці пра аўтара з гэтага канверта? Гэта аўтарка з адной кнігай, якой вы ўжо, напэўна, знаёмыя, былі раней. Яна крыху міфалагічная кніга. І аўтарка любіць такія гісторыі казачныя. І, в прынцыпе, гэтая танальнасць яна захавалася ў той кнізе, якая будзе уганараваная трэцяй прэміяй. Ну, ты забыл сказать, что я не только вручаю премию от Радио Свобода, ты забыл сказать, что аудиокнигу буду робить я. То есть это, можно сказать, премия имя мяне. Так, стильно, так, да? Давайте я прочитаю за что, а вы здагадаетесь, кто это.
за удала знойдзены рэцэпт вяртання да цёплых успамінаў дзяцінства і сямейных каштоўнасцяў. Здагадаліся? Зміцер Вішнёў павалачэ дадому 3 дыпломы замест 2. Зарыслава Камінская, калядны стол і яе шаноўны выдавец на гэтай сцэне. А яшчэ я хочу сказаць спадарыні Камінскай, што маё чытанне прыносіць удачу. Справа ў тым, што кніжка, якая выйшла Вінцэся Мудрова «Забойца анёла», у нее был наклад 300 асобнікаў. А на нашым сайце «Свабоды» ўжо больш за 3000 праслухоўванняў. Так што все будзе добра. А я скажу, што адна з найлепшых беларускіх кнігарняў пажадала застацца ананімнай. Ну вы ж самі все понимаете, да, як модна казаць. Але традыцыя уручаць аўтарам кветкі — гэта фірмовы почерк, па якім пазнаюць нашых культур-трыгераў. Я думаю, что книга Зарославы Камінскай заслугоўвае увагі. Дарэчы, гэтая кніга трапіла у шорт-ліст прэміі «Цёткі». Гэта унікальная кніга. Яе могуць чытаць і дарослыя дзеці. Ну, гэта такі феномен, на мой погляд, што кніга разлічаная на самую розную аўдыторыю. І я сапраўды рада за кнігу, то, што яна атрымлівае ўвагу. Мы рыхтавалі кнігу цэлы год, працавалі мастакі, рэдактары, і мне здаецца, што у нас ва ўсіх атрымалася падтрымаць Зарославу Камінскую. Дзякую. Маленькі спойлер, маленькая падказка. Лаўрэаты, якіх мы будзем ганараваць далей, ёсць у гэтай зале. Інакш кажучы, Зміцер Вішнёў больш не выйдзе на гэтую шматпакутную фестывальную сцэну. Дарэчы, давайте папляскаем выдавецтву, якое найбольш шчыльна прадстаўленае ў шорт-лісце сёлета. Гэта Гляфы. А на гэтую сцэну я папрасіў падняцца старшыню Саюза пісьменнікаў Барыса Петровича разам з сябрам журы Тихоном Чернікевичем. Думаю, гэта будзе правільная саюз пісьменніцкая прэзентацыя таварыства. Мы пачуем імя другога лаўрэата. Тихон, вы намекаете, Борис знаходзіць вердикт у конверте? Як бы это так намекнуть, каб ничего не сказать? Гэты аўтар не Зарыслава Камінская, подказываю Тихону. Я уже, крыху вышел с контекста. Мне здаецца, что у нас не хапае, у дадзены момант крыху разгрузачки в целом. И дзякую фестывалю прадмовы і прэміі Гідройца і другому месцу за тое, што пэўную разгрузачку ўсім нам яна дае ў гэты час. І хто не купіў гэтую яшчэ кніжку, то я вельмі запрашаю купіць. Не пашкадуеце. Может быть, плюнеце, скажете, ну к чорту. Але, я вам скажу, што вам будзе, напрыклад, каму яе, можа быць, перадаць, тому што вы ведаеце заўсёды такого чалавека, якому яна зойдзе. Я ведаю разряд гэтых кніжак. Звычайна у сям'і, калі ёсць старэйшае і малодшае пакаленне, ёсць у мамы з татай кніжкай і ёсць у дзетак. Дзеткі хаваюць такія кніжкі ад бацькоў, а бацькі ад дзетак. Кніжак купляецца больш, усе задаволены. Я яшчэ трошкі пацягну час таксама. Ведаеце, мы сумняваліся, ці варта ў гэты час
зноў жа неспакойны, трывожны і пандэмічны. Уручаць гэтую прэмію паездка у суседнюю, далёкую, тым не менш за морам краіну. Але падумалі, што ўсё-таки можа зменіцца сітуацыя, можа быць, мы пераможам гэтую бяду. Але калі раптам стане так, што ўсё-таки застанецца ў бліжэйшай будучыні гэтая хвароба з намі, хоць не хацелася б вельмі, каб это здарылася, мы абяцаем, што паездка ўсё роўна адбудзецца, і адбудзецца, можа быць, тады ў адну з бліжэйшых краін нашых, можа ў Літву, можа ў Латвію, можа ў Польшчу, можа быць на Украіну, але абавязкова гэта будзе творчая паездка, творчы адпачынак з прэміяй на месяц, каб чалавек мог, творца, каб мог папрацаваць, каб напісаць новы свой раман, ці хоць бы аповесць, і паўдзельнічаць у наступным годзе зноў у Гідройцы. Чытаю. За мужнасць у выпрабаванні трагічнага абсурду жыцця на сабе, сваіх героях і чытачах. Хто? Андрей Адамович. Песня про Тимура. Слухай, треба писати. Маріанна, імя чалавека, імя прыўкраснай валанцёркі, якая дапамагае нам з кветкамі. Можно коротенько скажу, что я хотел подяковать Борису Петровичу. Я не ведаю, ці помніць ён, але ён мне пісаў рэкамендацыю на стыпендыю Гаўду Палонія, ну, в сэнсе падпісваў, на якой я і напісаў гэтую кнігу, так што дзякуй, спадар Борис. Все, всем дзякуй. Андрей, не ўцякай твой сертификат. Без яго на шведскі востраў Готланд цябе просто не пусцяць. Таму што саюз беларускіх пісьменнікаў са сваімі аўтарамі ад пачатку і да Готланда. Добрыя людзі. Ёсць, дарэчы, пісьменнікі, якія часта трапляюць, ёсць пісьменнікі, якія не трапляюць на стыпендыі, але Андрей Адамович пакуль гарантавана пісаў творы, якія накладалі свой адбітак на сучасны белліт на 2 стыпендыях, на якія выбіраўся. Пажадаем твора, на Готландзе, які прынесе Андрэю Гідройца нумар 1. Мне здаецца, што наступны крок, як бы ён прадказальны. Хвалюецеся? Мы ўсе страшна. Я, напрыклад, не ведаю, хто там, я вельмі хвалююся. Першае месца сёлета гэта прызавы фонд 15 000 рублёў. Да яго фінансавання спрычынілася кампанія Currency Combel. І уручыць дыплом і лаўрэата першае месца мы б хацелі запрасіць, канешне ж, першую намесніцу старшыні беларускага апэн-цэнтра Тацяну Нядбай. І ў нас ёсць чалавек, які сёння толькі вось з самалёта прыляцеў. Гэта вялікі гонар, напрыклад, як для чалавека, які вывучаў польскую літаратуру, але таксама як для бібліятэкаркі, на якой заўжды заканчваюцца яго кнігі да чытачоў. У нас ёсць чарга на яго кнігі. Сёння з намі разам хвалюецца польскі пісьменнік Януш Леон Вішнеўскі. Мы запрашаем яго разам з Тацянай уручыць першую ўзнагароду. Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Strasznie się cieszę, że jestem w kraju, który bez ustanku oglądam w telewizji teraz. Добрый вечар, шаноўнае спадарства. Я вельмі ўсцешаны, што я ў краіне, якую я бачу кожны вечар у тэлевізіі. I niektóre z tych obrazów napawają mnie ogromną nadzieją, a niektóre przerażają mnie. W Polsce myślimy o was i bardzo się cieszymy, że nie jest jeszcze gorzej niż mogłoby być. На некаторыя падзеі я гляджу з надзеяй, некаторыя падзеі пужаюць мяне. Мы ў Польшы глядзім на вас з вялікім хваляваннем і вельмі цешымся, што ўсё пакуль не так кепска, як магло б быць. Strasznie się cieszę, że mogę być przy Giedroyciu. Nie spodziewałem się tego zupełnie, że będę dzisiaj wieczorem przy Giedroyciu i że mogę wręczyć nagrodę, która jest
pewnością dla każdego autora ogromnym wyróżnieniem. Я вельмі ўсцешаны, што я знаходжуся на цырымоніі ўручэння ўзнагароды імя Ежы Гідройца. Я не ведаў, ці траплю я, але я вельмі ўсцешаны таксама гэтым гонарам уручэння першай ўзнагароды. Сергей Дубовце. Тетяна Недбай читає вердикт журы з конверта. За філасофскае асэнсаванне і праўдзівы паказ супрацьстаяння чалавека і беларускай дзяржаўнай машыне на матэрыяле аднаго судовага працэса. Сергей Дубавец. Танта-Марэскі. Шчыра кажучы, не чакаў, таму што ўсё ж такі кніга не дастаткова мастацкая, на мой погляд, хоць яе галоўны герой Юркоіць, і тое, што Гідроіць адпраўляецца да Юркоіця, гэта вельмі сімвалічна, і бачна, што ў журы былі паэты. Так. Гэта прозвішча нальшчанскае, ну, як бы, яно і беларускае, і літоўскае. І Гідроіця і Юркоіця лучыць вот гэта краёвасць. Это людзі, па сутнасці, 19 стагоддзя, спадкаемцы інтэлектуальнай спадчыны Вялікага княства Літоўскага, бо калі яго не стала, яго інтэлектуальная спадчына нікуды не прапала. І тое, чым увесь час займаўся Алесь Юркоіць, за што ён, уласна, і сядзіць, это ушанаванне памяці паўстанцаў Кастуся Каліноўскага. Гэта велічны помнік на Астравеччыне, і ён рыхтаваў грандыёзны ўсебеларускі фэст касінераў да 150-годдзя паўстання Каліноўскага, і вот тут у КДБ здалі нервы, яго падключылі да гэтай эканамічнай справы. А ввогуле кніжка пра тое, ад чаго мы зараз усе хочам уцячы, сысці, выбавіцца, пра каштоўнасці чалавечага жыцця, якія не падзяляюць два бакі супрацьстаяння у Беларусі. Пра, зусім проста кажучы, пра дабро і зло. Дык вот той жа Алесь Юркоіць — это увасабленне добра, это чалавек, які нікому ніколі не рабіў зла. А сістэма, яна зараз яна сябе паказала ва ўсёй красе, а я гэта назіраў, здзіўляўся, быў уражаны неаднойчы. Калі я это ўсё бачыў, ходзячы на судовае паседжанне, 50-х было на працягу году, я бачыў, што з аднаго боку галоўная каштоўнасць — это грошы для сістэмы, а з іншага боку гэта святло, гэта дабро, гэта радасць, гэта свабода. Вось. Ну, на жаль, тыя, хто прагнулі свабоду, апынуліся за кратамі. Вось. Ну, па амністыі Алесю Юркоіцу скасавалі 1 год, і ён павінен выйсці з турмы ў наступным сакавіку. Тады мы, можа быць, мы ўжо будзем вітаць яго ў іншай Беларусі, на што зараз усе вельмі моцна спадзяюцца. Я дзякую журы, асабліва паўтарыць хачу за салідарнасць. Самае важнае, што сёння ёсць у нас беларусаў, што праявілася, праяўляецца вельмі моцна, это салідарнасць. Дзякуй. Спадару Сергею, а пакажыце, калі ласка, шаноўнай публіцы дыплом. Як ён выглядае, дыплом пераможца прэміі Гідроіць?
А пакуль Сергей паказвае, я паўтару, што прыз за першае месца гэта 15 000 рублёў, і да фінансавання грашовага прыза сёлета далучылася кампанія Currency.com Бел. На дыпломе вялікі пухнаты котик. Мне яго паказалі, я калі шок першых 2 секунд прайшоў, я задумаўся. Відавочна, гэта адзін з коцікаў Уладзіміра Караткевіча, які вырас. Давайте, як адзін малады паэт на дзень народзінаў Уладзіміру Караткевічу у класным вершы жадаў яму годных паслядоўнікаў. Давайте нарэшце спіс нашых класікаў і сучасных класікаў будзе доўгім і не толькі спецыялісты. Ну, як сказаць, Ганна Северынец не змагла б на адным дыханні вымавіць гэты доўгі спіс прыгожых, актуальных, годных пісьменнікаў, да якіх, безумоўна, належаць нашы шорт-лістары, да якіх, безумоўна, належыць лаўрэат першай прэміі. Шчыры дзякуй усім сённяшнім пераможцам за тое, што пішаце, за тое, што напішаце, за тое, што ёсць чытачы, якія за вас заўзеюць і чакаюць кожнага новага тэкста. Гэта вельмі шмат чаго каштуе. Марыя Александровна, выходзь, дапамагай мне развітвацца. Сергей Дубовец, Танта-Марэскі. И у нас есть, назовем их это маленькими прэмійкамі гідройца, это вялізныя падзякі ўсё той камандзе, якая для нас, для ўсіх працавала над прэміяй гэты год. Супраца з партнёрамі, фундатарамі і аргкамітэтам. Дзякуем Тацяне Нядбай. Координаторка премии Лилия Ильюшина. Дякуем, спадарыня Лилии. Кураторка премии Дарья Белькевич. Дякуй, Дарья Вялікі. Супрацай з журы сёлета займаўся Уладзь Лянкевич. Вялікі дзякуй, Уладзь. Супраца са сродкамі масавай інфармацыі і выдавецтвамі. Дзякуем Кацярыне Трубович. Тут збоку сядзіць, вось акрамя Каці Трубович, таксама Ганна Комар. Ёй мы дзякуем за супрацоўніцтва з выдавецтвамі. І дзякуем таксама дызайнерцы Насці Стальмаховай. А таксама ўсім, хто прачытаў, хто рыхтуецца і хто прачытае кнігі сённяшніх шорт, лонг, лістараў. Далучаю словы падзякі для польскага жывога класіка Леона Януша Вішнеўскага. Проста заўтра увечары вы можаце ўзяць удзел у 2 імпрэзах з ягоным удзелам. Гэта прэзентацыя кнігі «Канец адзіноты» і гэта дыскусія разам з ізраільска-расійскай пісьменніцай Ленор Гаралік «Я не самотны». Але гэта толькі анонсы на заўтра, а сёння яшчэ раз віншуем пераможцаў, удзельнікаў, каманду і ўсіх, хто спрычыніўся да прэміі Гідройца. Марыі Пушкінай, як вядоўцы. Дзякуй Андрэю Хадановичу. Ён і як журы працаваў, як вядоўца. Усяго добрага, да заўтра.